Вийшов трейлер нового фільму з Хью Джекманом «Смерть Робіна Гуда». Ну і як ви бачите з постера, одразу нас опускають у таку постмодерністську деконструкцію, ён быў не герой. Я ўжо не кажу про тое, што ў сярэднявечнай Англіі няма сонца, а людзі апранутыя, як у каменным веке яны жывуць, а не ў 13 стагоддзі. Я ўжо нават не кажу, што людзі ў Англіі 13 стагоддзя апраналіся неяк вось так. І я не кажу, што ўсе гісторыі пра Робіна Гуда павінны быць як вось гэтая дыснеўская ліса з мульціка старога. На самой справе, першыя гісторыі пра Робіна Гуда з 15 стагоддзя, якія да нас дайшлі, яны дастаткова змрочныя на самой справе. Ён там герой, але ён грабіць будь-каго, асабліва любіць грабіць святароў, дарэчы. У гэтых першых гісторыях і сам Робін Гуд, і ягоныя спадручныя, яны забіваюць людзей, і нічога дрэннага ў гэтым ніхто не бачыць. Таму на самой-то справе тэма фільма з Робінам Гудам, які ў канцы жыцця раскаиваецца за свой гэты разбойніцкі лад жыцця і шукае нейкага такога адпушэння грахоў, яна нават мела пэўны сэнс і выглядала б нават дастаткова цікава на самой-то справе, як павяртанне да каранёў гісторыі. Тым больш, што аднайменная гісторыя пра Робіна Гуда, смерць Робіна Гуда, яна сапраўды існуе. Гэта адна з старых таксама дужа гісторый пра Робіна Гуда, прынамсі вядомая з 16-га, калі не памыляюся, стагоддзя. І нават матыў фільма з Робінам, які ідзе ў нейкі, як здаецца, манастыр ці нешта такое, ён часткова пераклікаецца з гэтай першай гісторыі, першай крыніцай. Вось вам яшчэ людзі апранутыя як эльфы. Бо такі романтычны вобраз Робіна Гуда, ён на самой справе дастаткова позні. Ён нам вядомы ўжо ад 16-га стагоддзя. 18-га, а найбольшы ўплыў ужо атрымаў вобраз, створаны ў 19 стагоддзі, дзякуючы чаму вось гэты дыснеўскі мультык. Таксама, калі мы кажам пра Англію, як заўжды, Вальтер Скотт прыклаў руку ў Айвенга, ягонае апісанне Робіна Гуда таксама мела дужа вялікі такі поспех. Але ў 2026 годзе, калі мы бачылі ўжо усе кшталты гэтых постмадэрнісцкіх пераказванняў гісторыяў, дзе добрае стае злым і гэтак далей. Не адчуваецца, што яна спасылае да каранёў, яна адчувае як чарговая проста постмадэрнісцкая такая інтэрпрэтацыя, якіх мы, як я ўжо казаў, бачылі дужа шмат, надта шмат. Па-другое, у 2026 годзе у нас алігархі робяць усё, што хочуць, багатыя багацеюць па ўсім свеце, бядовыя людзі бяднеюць. І ў гэтым свеце рабіць гісторыю пра Робіна Гуда, які, згодна з уяўленнямі прыкладна стагоддзя ад 18-го дабрадзей, які дапамагае людзям. І, дарэчы, нават у 15 стагоддзі, калі яго малявалі такім жорсткім, у ангельскіх сялянаў быў фестываль Робіна Гуда, падчас якога яны збіралі ў тым ліку міластыню на дабрачыннасць. Вось у такіх умовах, як мы жывем зараз, такога героя перавяртаць з ног на галаву у папулярным на сёння уяўленні, гэта дужа дрэнная, я б сказаў, ідэя, дужа неактуальная.